Пра героя наступнага сюжэту мы ўжо неаднойчы распавядалі на нашым тэлеканале. Мікіта Юркоў – адораны навучэнік 9 класа сярэдняй школы нумар 1. Пераможца раённых і абласных этапаў рэспубліканскіх алімпіяд зноў даў падставу ганарыцца сабой. Хлопчык стаў пераможцам 4-га тура рэспубліканскай тэлевіктарыны «Я ведаю». У сярэдзіне лютага праходзілі здымкі рэспубліканскай тэлевіктарыны «Я ведаю», дзе юныя розумы з усёй Беларусі спрабуюць свае інтэлектуальныя сілы, адказваючы на каверзныя пытанні з розных сфер ведаў. Не першы раз у тэлевіктарыне удзельнічаюць шклоўскія навучэнцы. Гэты год таксама не стаў выключэннем. І абараняць гонар нашага раёна паехаў вучань 9 класа сярэдняй школы нумар 1 Микита Юркоў. Когда позвонила зауч и спросила, кого из учащихся можно пригласить на передачу «Я знаю», у меня, конечно, вопросов не было. Со всех 9 классов отличается эрудицией, начитанностью, целеустремленностью, конечно, Никита Юрков. Были на этой программе важны знания по всем предметам, от белорусской литературы до математики. Времени на подготовку было всего 4 дня, так как узнал я о участии в программе во вторник на той же неделе, как и участвовал. Но при этом я сделал все, что мог, и подготовился по максимуму по мере возможностей. Тэлевіктарына складалася з 4 тураў, кожны з якіх уключаў у сябе пытанні з розных галін ведаў: логіка, літаратура, кіно, музыка і нават кулінарыя. Апошнія, па словам нашага героя, выклікалі найбольшыя цяжкасці. Аднак на агульны вынік гэта не паўплывала, і Мікіта стаў фіналістам конкурсу, што было б не так проста без падтрымкі і ўвагі родных і блізкіх хлопчыка. Я чувствовал радость, во-первых. Чувствовал благодарность к педагогическому коллективу первой школы, к своей матери, к бабушке Любе и дедушке Аркадию за то, что они все это время меня готовили к этому событию, за то, что оказывали поддержку, за то, что были со мной тогда. Удзел у інтэлектуальным конкурсе рэспубліканскага маштабу стаў для нашага героя добрым жыццёвым вопытам, дзякуючы якому ён не толькі пераканаўся ў сіле сваіх ведаў, але і яшчэ раз даказаў, што навучэнцы раённых школ могуць стаць годнымі супернікамі сталічным розумам. Не только все одаренные и умные дети учатся в минских школах. В районных центрах тоже есть и хорошие учителя, и достойные ученики. Поэтому мы планируем и дальше продолжать участие в таких конкурсах. Зараз хлопчык актыўна рыхтуецца да суперфіналу. Гульня пройдзе ўжо зусім хутка. А таму пажадаем Мікіту лёгкіх пытанняў, поспеху і, вядома, перамогі.